Арыгінальныя, унікальныя гэтыя характарыстыкі могуць аб'яднацца ў адным падарунку. Прытым недарагім. Крэатыўны падход у гэтым выпадку прапануе мастачка Надзея Вусік. Прыродны талент яна выкарыстоўвае і ў падрыхтоўцы да Новага года. Чаму і некалі так выдатна атрымліваецца? Сямейны лук сёння як ніколі папулярны. Для сваёй сям'і Надзея падрыхтавала аднолькавыя навагоднія прадметы гардэроба і увасобіла ў жыццё сваімі рукамі. Падарункі гатовы, усе ў захапленні. Скажи, пожалуйста, а тебе нравится твоя маечка? Да. Моя супруга Надя нарисовала красивую картинку до майки машинки. Мы в этих майках будем встречать. Это очень приятный подарок для всей семьи. Жывы малюнак захоўваецца на тэкстылі ў дзясяткі разоў даўжэй, чым на пакупных. А таму такія падарункі карыстаюцца поспехам. Вот были штаны, и сразу же новогодняя тема, все вот эти детские любимые сладости, прянички, звездочки. Навагоднія свята натхніла і мылавара-аматара Крысціну Арышчук. Хобі брастаўчанкі – аўтарскае мыла. Яна варыць не проста традыцыйныя сродкі гігіены, а стварае сапраўдныя шэдэўры. 5 гадоў захаплення, тысячы кавалачкаў непаўторнага мыла. Кожны з будучых шэдэўраў нараджаецца аднолькава. За аснову бярэцца мыльны грунт, разразаецца на кавалачкі, топіцца на вадзяной лазні да поўнага растварэння. Далей аўтарскія сакрэты Крысціны Арышчук, фарбавальнікі, эфірныя алеі, адвары. Достаточно оранжевый, достаточно мандариновый цвет. И мандаринки у нас с запахом мандарина. И для этого у меня есть эфирные масла. Мы заливаем нашу форму до самого-самого края. И даже чуть-чуть больше. Сейчас оно будет распределяться по форме. Каб вырабы набылі вытанчаны выгляд, досыць 2-3 гадзіны. Адны з сімвалаў свята мандарыны практычна гатовы, не хапае некалькіх рыс. Пасля поўнага завяршэння выраба Крысціна афармляе цытрусавыя букеты і іншыя навагоднія падарункі. Рознакаляровыя, перламутравыя, матавыя. Яны заўсёды унікальныя і актуальныя. Рэцэпт унікальнага падарунка, як аказалася, просты і лёгка ўвасабляецца ў жыццё. Галоўнае – фантазія і крыху жаданне зрабіць прыгожа. Софія Бережная, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».